Абмяркоўваюцца пытанні супрацы і ўзаемадзеяння ў вайсковай сферы. У Менск прыляцеў віцэ-міністр абароны Расіі Павел Фрадкоў, які праводзіць перамовы з віцэ-міністрам абароны Беларусі ў пытанні тылу Андрэем Бурдыкам. Падрабязнасцяў няма, а ў Маскве пра гэты візіт увогуле нічога не гавораць. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вамі Вітаў Ціўчык. Запрашаю на аб'ектыў. Яшчэ менш свабоды веравызнання. Эксперты не пакідаюць сухой ніткі на планах рэжыму. У кавярнях сядзець, біблію чытаць разам з тэлефонам, каб ніхто не зразумеў, чым яны нешта незаконнае робяць. Забаранілі для ІП і забралі іхную нішу сабе. Сям'я Лукашэнкі занялася арганізацыяй дзіцячых імпрэзаў. У хаду пайшлі айчынныя трансформеры. Копирование заходних узоров с обновлением заходних традиций, руками советской Лукашенки. Вяртанне Саўчыка. У Нідерландах збіраюцца аднавіць аўтамабільны брэнд, заснаваны на радзінцам Беларусі. Калі в брэндзе будзе імя беларуса, гэта наш гонар, няхай такі маленькі гонар. Зачынены чырвоны касцёл і разбураная пратэстанцкая царква «Новае жыццё» як першыя ластаўкі. Рэжым яшчэ мацней бярэцца за кантроль над веравызнаннем. Усе рэлігійныя арганізацыі ў краіне мусяць прайсці перарэгістрацыю, прычым на ўзор палітычных партыяў і некамерцыйных арганізацыяў, якіх у Беларусі амаль не засталося. Як лукашэнкаўцы пастанавілі, што маюць права даваць альбо не даваць дазволу на малітву, у нашым сюжэце. Усе рэлігійныя арганізацыі ў Беларусі да 2026 года будуць залучаныя ў адзін рэестр фізічных асобаў і індывідуальных прадпрымальнікаў. Пра гэта заявіў упаўнаважаны ў справе рэлігіяў і нацыянальнасцяў Александр Румак. Чыноўнік спаслаўся на новую рэдакцыю закону, што рэгулюе дзейнасць канфесіяў. Да 5 ліпеня на лета ўсе парафіі, прыходы, манастыры ды іншыя аб'яднанні мусяць перайсці перарэгістрацыю. Рэлігійныя арганізацыі ёсць важную часткаю грамадскай супольнасці. У святыні ходзяць асобы, якія працуюць, лекуюць людзей, вучаць дзяцей. Такім чынам царква і дзяржава не могуць існаваць адна без адной, бо развязваюць адно заданне. Зменены закон з'явіўся 30 снежня мінулага года. Згодна з ім, ужо з 1 ліпеня пачалася працэдура перарэгістрацыі. 20 верасня першая яе завяршыла Беларуская праваслаўная царква, асаблівую ролю якой для Беларусі наўпрост прапісалі ў законе. Беларускім экзархатам рускай праваслаўнай царквы, што вельмі шчыльныя адносіны. Гэта і падпісаны дакументы у сферы адукацыі. Напрыклад, праваслаўныя святары маюць магчымасць праводзіць факультатывы ў школах. Яны гэтым карыстаюцца. Усяго на пачатак года ў Беларусі зарэгістраваныя 25 рэлігійных канфесіяў і больш за 3,5 тысячы рэлігійных арганізацыяў. Цяпер усе яны мусяць фактычна нанова прайсці рэгістрацыю ў мясцовых органах. Прычым, паводле новых правілаў, заснавальнікаў прыходу мае быць не менш за 20 чалавек. Знайсці ў маленькіх вёсках столькі ахвочых можа быць досыць праблематычна. Да таго ж, сярод заснавальнікаў не можа быць датычных да экстрэмісцкай дзейнасці. Пры гэтай рэгістрацыі, што важна, будзе фільтр на лаяльнасць. Тым больш, што новы закон, ён патрабуе лаяльнасці дзяржаўнай палітыцы. Гэта будзе фільтр. Ва ўсіх заснавальнікаў праверыць тэлефончыкі, подпісы за Бабарыку Ціхановскую, іншых кандыдатаў і гэтак далей. Упаўнаважаны ў справе рэлігіяў і нацыянальнасцяў назваў перарэгістрацыю працягам той, якую прайшлі палітычныя партыі і некамерцыйныя арганізацыі. У выніку амаль 2000 НКА былі ліквідаваныя ці закрыліся праз ціск, а з 15 партыяў у краіне засталіся толькі 4. У Саюзе з Расіяй Лукашенка спрабуе збудаваць новыя адносіны, у якіх падпарадкаваць тыя канфесіі, якія аказалі яму супраціў. У 2020 годзе і пасля 2020 года. Я ўпэўнены, што гэта спроба, гэты крок будзе зроблены праз памяншэння колькасці прыходаў.
Паводле хрысціянскай візіі пасля 2020 года не менш за 74 святары ўсіх канфесіяў трапілі пад палітычны пераслед. Прычым не толькі адміністратыўны, але і крымінальны. Летась Вярхоўны суд зліквідаваў пратэстанцкую царкву «Новае жыццё», абвінаваціўшы яе ў экстрэмісцкай дзейнасці. На думку праваабаронцы Наталлі Васілевіч, цяпер пад пагрозай знішчэння значная частка рэлігійных аб'яднанняў, асабліва невялікіх канфесіяў, кшталту пратэстанцкіх плыняў. Я думаю, что рэлігійная актыўнасць, яна калі яна перайдзе просто на такі прыватны ўзровень, там па кватэрах людзі будуць збірацца, там на пікнік, не ведаю, у кавярнях сядзець, біблію чытаць разам з тэлефонаў, каб ніхто не зразумеў, чым яны нешта незаконнае робяць. Пры гэтым за дзейнасць незарэгістраваных рэлігійных арганізацыяў у Беларусі увялі крымінальную адказнасць. За гэта прадугледжваюць да 2 гадоў абмежавання волі. Антон Бяздольны, Белсат. Рэальных выбараў няма, але дзецям будуць расказваць, што яны ёсць. У школах з'явяцца інфармацыйныя гадзіны, прысвечаныя выбарчаму праву. На думку старшыні ЦВК Ігара Карпенкі, з моладдзю трэба працаваць, калі мы гаворым, цытата, пра павышэнне даверу выбарнікаў да выбарчай сістэмы, умацаванне гэтага даверу. Маўляў, 13 і 14гадовыя вучні толкам не ведаюць, што такое выбары і навошта яны праводзяцца. Для інфармацыйных гадзінаў ужо выдалі метадычны дапаможнік, серыю кніг і брашураў. Нагадаю, што пасля 1996 года ніводныя выбары ў Беларусі не былі прызнаныя АБСЕ, а апошнія сапраўдныя выбары прэзідэнта прайшлі ў нашай краіне 30 гадоў таму. Да таго ж Карпенка апавёў, што цяпер разглядаюць 4 даты правядзення прэзідэнцкіх выбараў, адна з іх 20 ліпеня 2025 года. Роботы захопліваюць Беларусь. Праўда, пакуль гаворка не пра паўстанне машынаў, а пра дзіцячыя імпрэзы. Прадзюсарскі цэнтр, музычная медыакампанія, што належыць нявестцы Лукашэнкі, прыдумаў айчынных трансформераў і актыўна выкарыстоўвае іх на розных дзіцячых святах. У той час, як індывідуальным прадпрымальнікам забаранілі праводзіць культурна-відовішчныя захады. Цяпер не толькі каралева эстрады. Нявестка Лукашэнкі Ганна Сялука, дакладней ейны прадзюсарскі цэнтр, музычная медыакампанія, занялася арганізацыяй дзіцячых імпрэзаў. Паводле даследніцкай групы «Бюро» да асваення новай нішы жанчына падышла крэатыўна, стварыўшы цэлую лінейку аніматараў, айчынных трансформераў з патрыятычную назву «Белаботы», прататыпам якіх сярод іншага сталася тэхніка МТЗ, МАЗу і Белазу. На сегодняшний день скорее складывается впечатление, что это больше история не про коммерцию, а про так называемую просветительскую функцию, да, через которую они пытаются продвигать так называемые псевдопатриотические ценности, да. Паводле расследавальнікаў, цяпер Белаботу задзеялі толькі ў шэрагу дзяржаўных імпрэзаў, а таксама на карпаратыве «Мазу», які музычная медыакампанія «Сялука» арганізоўвала да 80-годдзя беларускага холдынгу. Аднак журналісты не выключаюць, што ў хуткім часе ситуация можа змяніцца. Скорее, пока они даже сами немножко не определились до конца, что с ними можно делать и как их можно использовать. Но потенциально видно, что их можно использовать как раз-таки в нише организации детских праздников, организации различных квестов, использовать этих белоботов в качестве аниматоров. А пакуль сваякам Лукашэнкі даюць зялёнае святло, магчымасці незалежных прадпрымальнікаў абмяжоўваюць яшчэ мацней. Сёлета ў верасні ўрад забараніў ІП і самазанятым арганізоўваць культурна-відовішчныя захады, а таксама ажыццяўляць замовы аніматараў на дні народзінаў і Новы год. Пры гэтым, на думку экспертаў, дзеянні ўраду нельга трактаваць як спробу манапалізацыі сферы забаваў ці жаданні на ёй нажыцца. Мы разумеем, што гэта вялікая колькасць дробных мерапрыемств, а гэта азначае, што вялікія грошы на гэтым зарабіць немагчыма. Я б хутчэй казаў аб тым, што гэта мае такую палітычную некую мэту забараніць, кантраляваць тое, што гэтыя людзі кажуць, і што яны і як яны праводзяць гэтыя самыя празднікі. Тым часам тренд на арганізацыю дзіцячых святаў, прыватнасці народзінаў, толькі набірае папулярнасць у краінах СНД. Публічныя асобы, блогеры, артысты, спартоўцы ладзяць маштабныя імпрэзы з шыкоўнымі падарункамі, гульнёвую праграму ды аніматарамі, пераважна героямі замежных мультфільмаў. Праймаецца абсолютно заходняя практика
так, это нормально для некого святого громадства, где все больше вкладается у сервис, у некие забавы, особливо так, забавы для детей, ну, для детей святое, для детей больше всего. І цалкам заходняя практика, нават заходнія формы гэтых забаваў. На гэтым фоне праект нявесткі Лукашэнкі прапагандуе сярод моладзі айчынныя, белаботаў, беларускія трактары і самазвалы. Праўда, у больш прывабным для дзяцей выглядзе машынак-трансформераў. Культуролог Вадзім Мажэйка называе спробу стварыць беларускі прадукт няўдалым і адзначае, што тое прадыктавана ягоным антынацыянальным характарам. Ствараць нешта сваё з беларускіх традыцый, беларускай мовы, культуры. Гэта таксама выглядаецца, што некаторым ЧБшнікі прыйшлі. Таксама нельга. Капіраванне заходніх узораў з адмаўленнем заходняй традыцыі, руками там невесткі Лукашэнкі, ну, это, конечно, вельмі так характэрна для цяперашняй Беларусі. Як і тое, што бізнес у сучаснай Беларусі ўсё больш канцэнтруецца ў руках найбліжэйшага кола дыктатара. І гэтая тэндэнцыя, на думку эксперта, будзе толькі пашарацца. Наста Печанькова, Белсат. Зброя, якую няма як выкарыстаць. Расія не можа запусціць ракету ў малой далёкасці Фатх-360, атрыманых ад Ірану. Прычына ў тым, што Іран не перадаў Расіі мабільных пускавых сістэмаў для пастаўленых ракетаў. Пра гэта паведамляе агенцтва Reuters са спасылкай на свае крыніцы. Паводле экспертаў, Іран мог не перадаць сістэмаў з розных прычынаў. Адна з версіяў, Расія плануе мадыфікаваць цяжкавікі для перавозу ракетаў, як гэта зрабіў Іран. Іншы варыянт – Тэгеран мог адмыслова не перадаць Маскве пускавых сістэмаў, гэтак пакінуўшы сабе прастору для перамоваў з заходнімі дзяржавамі. Прынамсі, 3 асобы загінулі, яшчэ 3 параненыя ў выніку расійскага абстрэлу Крывога Рогу. Сярод забітых адно дзіця. Мінулай ноччу Расія выпусціла ракеты па Крывым Розе Днепрапетроўскай вобласці Украіны. Ракеты пашкодзілі 2 дзясяткі дамоў, школу, гараж і аўтамабіль. 2 дамы зруйнаваныя. Таксама ўначы расейцы атакавалі авіябомбамі Харкаў, пацярпелі прынамсі 15 чалавек, сярод іх прынамсі 3 няпоўнагадовых. Эксклюзіў ад нашых калегаў з Украіны. Здымачная група Белсату пабывала ў вызваленым крыху больш як 2 гады таму Ізюме. Да расійскай акупацыі ў горадзе жылі больш за 50 тысячаў жыхароў. На момант вызвалення засталіся толькі 13. Сёння ўжо ўдвая болей. У Ізюм вярнуліся ўсе дзяржаўныя органы ўлады, акрамя суда. Як выглядае украінскі горад пасля трагічных падзеяў 2022-го? Давайце паглядзім разам. Выбирайте. Це тривога. Часто лунае? Пастаянна. Гэта сігнал, які распаўсюджваецца на всю Харкаўскую вобласць. У нас сігнал не ізюмскі, а на всю вобласць. Бесперапынна. У нас ёсць трывогі, якія доўжацца па 36 гадзін, па 27 гадзін, 21 гадзіну. Бесперапынна. Владимир Мацокин, намеснік начальніка Ізюмскай гарадской ваеннай адміністрацыі. З ім здымачная група Белсату сустрэлася ў адной з кавярняў, што адкрылася ўжо пасля дэакупацыі горада. А вы давно відкрылі? Гэтая кропка адкрылася нядаўна, але на Пакроўскай ёсць яшчэ адна. Яны былі першыя, цяпер развіваюць бізнес. Афіцыянтка Дар'я разам з бацькамі перажыла акупацыю 2022 года ў Ізюме. Узгадвае, што не выходзіла з укрыцця схова. Всі відчуття не описати. Гэтае адчуванне не апісаць. Было вельмі страшна. Я не выходзіла з падвалу. Зусім не выходзіла. Жыццё і жыхары пачалі вяртацца ў горад адразу ж пасля цэнтралізаванага аднаўлення электрасетак, газаправода і водазабеспячэння. На гэта пайшоў практычна цэлы год. У памяшканні, якое зазнала ракетныя ўдары расейцаў, зноў адкрывае дзверы Вользін-салон прыгажосці. У першую гадавіну вызвалення гораду. Приїхали, трошки восстановили та почали працювати, а що робити? Приїхали, трохи аднавілі і пачалі працаваць, а што рабіць? Варыянтаў не было. Усярэдзіне ўсё было пабіта, ўсё зрабілі нанова. Спадзяемся, што будзе ўсё добра. Ехаць нікуды не хочацца. Падчас акупацыі Ізюма з лютага да верасня 2022 года гэты пешаходны мост быў адзіным шляхам, які злучаў цэнтральную частку горада з прыватным сектарам. З моста добра відаць разбітую царкву, знішчаны ліцэй і жылы дом, на які армія Расіі скінула авіабомбу. 9 марта 2022 года российская авиация сбросила авиабомбу на вот эту пятиэтажку в Изюме. Тогда под завалами погибло около полусотни человек. Спустя 2 года местные власти Изюма утверждают, что теоретически этот дом возможно восстановить.
Но против этого оставшиеся в живых жители дома. Для них это место стало уже мемориалом, поэтому жить здесь не будут. Пра трагедыю гэтага шматпавярховіка тут нагадваюць не толькі фатаграфіі загінулых. Вось тэлевізар на тумбачцы на 5-м паверсе, а тут рэчы ў шафе з адарванымі дзвярыма на 3-м. Адначасова некалькімі кварталамі вышэй у хрушчоўцы замянілі ўсе аконныя рамы, адрамантавалі дах, падключылі водазабеспячэнне і газ. Жыхары дома кажуць, што адзінае, чаго пакуль няма ў доме, ацяпленне. Если тепло нам дадут, мы отлично будем зимовать. Но уже проверили нам это теплосеть, уже воду заправляли нам, все нормально кругом. Паводле мясцовых уладаў у Ізюме падчас акупацыі было знішчана 80% жылых шматпавярховых дамоў і 30 прыватных. Цяпер галоўная праблема – працоўныя месцы. Больш за ўсё людзей, якія вярнуліся ў горад, працуюць у камунальнай сферы і на аднаўленні горада. Спустя 2 года после деоккупации северные ворота Донбасса, город Изюм, выглядит приблизительно так, как дом за моей спиной. На 3-м этаже сгоревшая квартира и выбитые окна, этажом ниже новые стеклопакеты. Можно смело сказать, в одном доме весь Изюм. Андрей Яковин, Виктор Левчук. Для программы «Вот так». Харьковская область. Украина. У Нідерландах надумалі адрадзіць культавы аўтамабільны брэнд «Саўчык», заснаваны ў 20 стагоддзі беларускім майстрам Якавам Саўчыкам. Славуты ў 1920-40-х годах унікальнымі кузавамі, брэнд вяртаецца на сусветную арэну пасля дзесяцігоддзяў забыцця. Слова «саўчык» у першай палове 20-го стагоддзя асацыявалася з раскошай, эксклюзіўным дызайнам і унікальнымі аўтамабілямі. Якаў Саўчык нарадзіўся ў 1880 годзе ў Койдэнаве, цяпер гэта Дзяржынск у Менскай вобласці. Затым эміграваў у Францыю, заснаваў брэнд будавання кузаваў, што зрабіўся вядомы на ўвесь свет. Там ён і змяніў у сваім прозвішча адну літару. Раней ён быў Саўчук. Працы Якава ўпрыгожвалі аўтамабілі такіх марак, як Бугатці, Роллс-Ройс ды іншыя. Ён быў найбольш важным французскім майстрам кузаваў. Якаў пераехаў з Беларусі ў 1899 годзе. Ужо быў у Парыжы пры нараджэнні французскага кузавабудаўніцтва. Памёр у 1957. Ягоная кампанія, на жаль, сышла за некалькі гадоў да гэтага, у 1954. Жыццё Якава прайшло на ўзлёце і падзенні ўсяго французскага кузавабудаўніцтва. Пасля вайны ягоны сын П'ер стаўся творчай сілай брэнду «Саўчык». Цяпер праз стагоддзя энтузіасты з Нідерландаў надумалі вярнуць імя да жыцця. Новыя партнёры, якія набылі эксклюзіўныя правы на марку, абяцаюць адрадзіць і ўмацаваць успрыманне брэнду. Кампанія плануе забяспечыць поўны цыкл стварэння эксклюзіўных аўтаў. Я так лічу, што гэта вельмі добрая такая падзея, што можна зрабіць. У Галандыі гэта прайдзе, можна казаць так. Новыя мадэлі брэнду спалучаць у сабе класічны стыль і сучасныя інавацыі. Кампанія плануе выпусціць абмежаваныя серыі аўтамабіляў з акцэнтам на індывідуальны падыход да кожнага кліента, як гэта было ў эпоху Якава Саўчыка. Папярэдне вядома пра выхад у свет пакуль толькі 15 новых аўтамабіляў, кошт і тэхнічныя дэталі пакуль не раскрываюцца. Калі ў брэндзе будзе імя беларуса, гэта наш гонар, няхай такі маленькі гонар, але людзі шмат працавалі, шмат што зрабілі. І гэта вельмі важна. Новыя машыны будуць нагадваць аналагічныя аўты абмежаванага збору 20-50-х гадоў мінулага стагоддзя, што былі даступныя вельмі заможным асобам. Пілотным праектам кампаніі стаўся «Саўчык 300 GTC Радстер». Ён увасобіў стылі тэхналогіі культавага аўтамабіля Mercedes-Benz SL. На ручную працу выпуску першай мадэлі спатрэбілася амаль 170 дзён. «Саўчык» – сімвал эпохі, калі аўтамабілі былі больш, чымся транспарт. Вяртанне легендарнай маркі ўжо прыцягнула ўвагу калекцыянераў і аўтамабілістаў па ўсім свеце. Гістарычная спадчына беларускага майстра Якава Саўчыка зноў ажывае, а ягонае імя прагучыць на сусветнай аўтамабільнай сцэне. Юлія Лабанова, Павел Аленікаў, Белсат. Гэта ўсе матэрыялы, якія падрыхтавалі мае калегі. На сёння ў аб'ектыве ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык. Зычу добрага вечара.